Найбольш ярка і наглядна ў гісторыі баранычаў адлюстраваны гады Другой сусветнай вайны, адной з самых страшных і жахлівых падзей не такога далёкага мінулага. З таго часу, як 28 чэрвеня 1941 года у Баранычы ўвайшлі войскі Трэцяга рэйха, пачаўся новы адлік у жыцці гараджан. Ужо на наступны дзень пасля акупацыі немцы пад страхам смерці забаранілі яўрэям хадзіць па тратуарах, карыстацца грамадскім транспартам, знаходзіцца на тэрыторыі паркаў і грамадскіх месцаў, наведваць школы, з'яўляцца без жоўтай латы круглай нашыўкі дыяметрам 10 см, прышытай на вопратку спераду і на спіне. У гэты ж дзень камендантам горада было выдадзена распараджэнне аб стварэнні гета ў Баранычах. І немцы, рэалізуючы нацысцкую праграму знішчэння яўрэяў, загадалі яўрэям перасяліцца ў раён горада пад неафіцыйнай назвай Сахалін, раён каля цяперашняга завода бытавой хіміі. З сабой дазвалялася ўзяць толькі самае неабходнае, і людзям давялося кінуць усю сваю маёмасць. У снежні 1941 года немцы прыгналі ў Барановічы і яўрэяў з бліжэйшых вёсак. Гета займала 10-11 кварталаў і абмяжоўвалася вуліцамі Віленскай, цяпер Гагарына, Нарутовіча, цяпер Камсамольская, Царкоўнай, цяпер Лісіна, Панятоўскага, цяпер Богдановіча. Уваход у гета знаходзіўся на скрыжаванні сучасных вуліц Міцкевіча і Савецкай. У гета знаходзілася больш за 15 тысяч яўрэяў, у большасці старыя, жанчыны і дзеці. Шчыльнасць насельніцтва была неверагодна высокай, і яўрэі жылі ў невыноснай цеснаце, усяго толькі ў 60 будынках. Кожнаму чалавеку вылучаўся толькі 1 квадратны метр. У кожным пакоі размяшчалася да 25 чалавек. Напрыклад, у маленькі драўляны дамок на рагу вуліц Прытыцкага і Міцкевіча уціснулі 82 чалавекі на 3 невялікія пакоі з нарамі ў 4 паверхі. У гета, акрамя жыхароў Барановічаў, сагналі яўрэяў з гарадзішча, Новай Мышы, Наваельні, Навагрудка і яўрэйскіх бежанцаў з Польшчы і Чэхаславакіі. Вязні выкарыстоўвалі на самых цяжкіх і брудных прымусовых работах, ад чаго многія вязні памерлі ад голаду і адсутнасці медыцынскай дапамогі. У брацкай магіле спачываюць астанкі 12 тысяч жыхароў горада, грамадзян яўрэйскай нацыянальнасці, вязняў гета. У снежні 2002 года на месцы, дзе праходзіла мяжа гета, на скрыжаванні вуліц Царука і Гагарына быў адкрыты памятны знак ахвярам нацызму. Надпіс на металічнай пліце на вялізным валуне нагадвае, што гэта месца прасякнута слязьмі тысяч людзей, якія чакаюць тут, за калючым дротам, сваёй страшнай долі. 12 апалых кляновых лістоў з металу на валунах вакол захоўваюць памяць аб 12 тысячах яўрэяў, згарэлых у полымі вайны.